Вітаю ўсіх. Сёння я нічога не бачу праз мои шторы, фіранкі, я не ведаю, як праз шторы. Я просто вырашыў падзяліцца. Гэта ж пачатак, гэта ж трэба з чагосьці пачаць. Жаночий выпуск. Жаночий выпуск. Начнем с Кирилла. Итак, Оцените в образ у от нас- 1 до 10. У нас есть тюльпаны и один нарцисс. Вітаю ўсіх, гэта умоўна геніяльнае шоу. Шоу, у якім смешныя адказы каштуюць амаль столькі ж, сколькі і правільныя. Шоу, у якім вы даведаецеся трошкі больш пра Беларусь, і шоу, якое мы лічым умоўна геніяльным. І гэта наш жаночы выпуск! Умоўна геніальнае шоу. Калі разумна не жартуеш, на шоу прыйшоў. Умоўна геніальнае шоу. Як і заўсёды, мы будзем задаваць якія складаныя пытанні пра Беларусь. Пра Беларусь. Дзяўчаты, нашы сённяшнія госці, могуць адказаць на іх смешна і атрымаць плюс 1 бал, альбо правільна. Але сёння незвычайны выпуск. Як добры чалавек, добры хлопец, я зраблю тое, што час ад часу хлопцам не стае. Я заб'ю зяпу, паспрабую. І сёння я буду рэагаваць толькі на то, як рэагуеце вы. Калі вы будете смяяцца, я буду казаць плюс бал камусьці з дзяўчат. Але у іх таксама ёсць магчымасць ставіць адна адной плюс бал. Ура, право голоса. Тому плюс 5 уже есть база. База уже есть плюс 5. Нас 4. Плюс 5 баллов кожный. Я и мое Тебе сумление. 0. Та мне, да, можна мінус 3. Яшчэ у нас сёння ёсць невялічкае уведзенне. Сённяшнія пытанні прыдумаў не я. Сённяшнія пытанні прыдумалі і даслалі нам знакамітыя беларускі. А як woman-spreading павінен таксама існаваць? Подумай еще раз. Ты гляди, тут помада с назвой «Вазелин» лежит, коли что. С острыми концами. Ты думаешь, я не ведаю, что такі вазелін? Я павінен прадставіць сённяшніх нашых госцей. Дызайнерка, што на нечакана скінуты дикпік, можа адразу адаслаць вам праўкі, таму што 15 пікселей — гэта 15 пікселей. Усім вітанки. Так, я павінен яшчэ імя сказаць, але... Ты навошта? Что еще треба? Алена Дяркач. Моя любоў сувядуча умоўных, што сумела ўсё ж таки пераканаць мяне, што калі выпіць стопку каньяку, гэта не тое глобальнае пацяпленне, аб якім усе кажуць. Наста Ліпенкова. І актывістка ды менеджерка культурных праектаў Воля Кавальская, якая ўжо 14 год шукае свайго брата пінгвіна. І перший про гэта пажартаваў. Все моё жыццё, прыкладна. Выбачай, я блага смаш. І мы пераходзім да пытання. Вы гатовыя? Вы гатовыя? Я пройшла афганскую войну. Першае пытанне нам даслала жаночае выдавецтва «Флямбаум». Выдавецтва названа ў гонар Яўгеніі Флямбаум, выбітнай беларускай паэткі і перакладніцы. Але, вядома, ўсё выдавецтва нам пытанні задаваць не будзе, таму вы пачуеце пытанне ад Марыі Пархімчык. Гэта пісьменніца, што надоечы выпусціла сваю новую дэбютную кнігу, якая называецца «Эйфарыя». Верагодна, вы чулі. Наш асобнік ужо да нас ідзе, таму рабіце высновы самастойна. Прывітанне. Мяне завуць Марыя Пархімчык, і летась у жаночым выдавецтве «Флямбаум» выйшла мая кніга «Эйфарыя». Сярод іншага, у гэтай кнізе можна адшукаць адказ на пытанне, якое хвалюе кожную беларуску. Што гэта за пытанне? Бла-бла. Дзе грошы? Дзе грошы Любоўскі? Мужчынскі гарэм гэта норма ці не? Гэта норма. Гэта кагосьці хвалюе. Я не магу... Гэта кагосьці хвалюю. В нашай краіне праваслаўнай. Чый Смаленск? Чыя Вільня?
Я думала про Вильню сейчас. Плюс бал, судячи по... Ну, и чья Вильня? Давайте додадим уже. Ну так тихонько. І чий Білосток? Дзе схавалі крыш Ефросіні Полацкай? Так да вячэрняй сукенкі падышоў бы. Я даю плюс балл за отказ. А я даю плюс Бач. 2. Это правильно? Итого плюс 3. Серьезно? Да, сур'ёзна, гэта тое пытанне, што нам даслалі. Вось менавіта у кнізе можна атрымаць адказ на тое, дзе схаваны крыж Ефросіні Полацкай. Цікава, Вот. чаму менавіта жанчыны ім такого не задаюцца. Не, у арыгінальным я бы наступнай падсказкай сказаў, што гэта і цікавіць і беларусаў. Все Але нормально. беларусак па большай частцы. Нет, беларусак, тому што у нас жаночы выпуск трэба больш. Хоць жанчыны, я зразумела. Так, все. Плюс балл. Плюс. Ну ладно, у нас даволі хуткае атрымалася пытанне, ідзем далей. Я не хацела. Я прошла афганскую войну. Пытанне другое. Другое пытанне у нас ад Анастасіі Рыдлеўскай. Ці ведаеце вы яе? Спявачка, Ніфіга крутая собі. спявачка, Гэта- прыгожая жанчына. Яна не беларуска. толькі спявачка, яна яшчэ мультидисципліна. Мільянерка. Было б файна, але, верагодна, тады пытанне для нас яна б не записывала. Яна мультидисциплінарная мастачка, спявачка. У яе выйшаў, як па мне, выбачайце, раз'ёмны хіт, які называецца «Дзеты». Ён захапіў мой плейліст. Вось, паслухайце. І вось ад яе пытання. Вітаю, меня зовут Анастасия Рыдлеўская, и у меня для вас есть пытанне. Надзея Хадасевіч-Леже, знакамітая беларуская мастачка-авангардыстка, зрабіла сабе вельмі яскравую кар'еру ва Францыі. Яна была сапраўднай іконай, і таму, калі прыязджала да Менску, ёй быў патрэбен асобны мужчына, які рабіў для яе вось гэта. Пытанне: што ён для яе рабіў? Я ще раз пытанне можна? Мы все зразумелі, так? У меня больше пытання. А мужчынскі эскорт гэта таксама эскорт? Я тебе больше скажу, у беларускай надоечна у меня тут было такое пытанне, я даведаўся свайго настаўніка, што можна сказаць любезнік да любезніца. Гэта як эскортні, так эскортніца. Вось. Боже, ну які беларусы коцікі, я не магу. Любезнік, у яе быў свой. Любезнік. Верагодна так, але гэта ўжо яна сама абрала, а гэтага чалавека ёй вось нават далі. Далі по бартеру. Гэта ваш сын, трымайце. Просто хлопчыка якогось з вуліцы. Ну вы такая заможная, Што шляхецкая, ён для яе трымайце. мог рабіць? Бла-бла. Каштавальшык ежы. Ёй трэба асобны чалавек, каб ён каштаваў ежу і такі норм. Плюс бал. А яна такая, ну не дранікі, зразумела. Ты просто себе уявляешь, что ей приносят там конфеты коммунарка. Лена такая стрём. Полный Плюс стрём. бал. Гэта было ў Савецкім Саюзе, ты казала? Так, это было у Советском Союзе. Ну давайте подказка, якая вам нічога не дасть. Я лічу, што кожная з вас заслугоўвае на такога чалавека. Але традыцыю надзеі ў сучасным свеце прыйшлося бы трошки змяніць. Ідзея не права. Я разобралася. Ну, прыбіраўся за яе нехта, можа, мужик нейкі. Праў я рэчы. Гатаваў для яе. Гэта мы заслугоўваем. Ну, такая хатняя гаспадыня. Ты хочаш мужа? Ну, Было б мне благ. Гуся. Не ведаю, 20 пікселей. ну заслугоўваем-то. Ну мы ж заслугоўваем гэта. Каб 20 было 20. Ну, давайте так. По правилам Apple гайдлайнов альбо 24, альбо 16. Ну там... Каб на 8 падзялялася. 20 гэта ўжо так. Прошлое стагоддзе. Ага, ты думаешь, за стагоддзя у хлопцаў выраслі чэлісы? А, мы не про чэлісы, мы про пікселі. Выбачайце, я пераблытаў.
Ой, нарцисс. Да, Толькі пра челюсці у меня размаўляць. 3 пикселя, не забей. Так, На дюйм? давайте... Плюс бал. Плюс. Давай яшчэ одну падказку. Калі яе муж памёр, на яго спадчыну яна зрабіла 2 рэчы. Першае, пабудавала адзін з першых недзяржаўных публічных музеяў ва Францыі. Па-другое, набыла шмат гэтых прадметаў, з якімі ёй дапамагалі ў Менску. Гуся. Іншыя мужчыны, якія працавалі за яе. Набыла. Прадметы. Ну, набыць можна, чаму не? Ну, схаванае рабства. Не. Гэта прадмет з кухні? Давай так, з дому. Мы Давай гуляем так, у- давай заходзі гуляем- з гэтага. Гуляем у Данеткі. Нет, не з кухні. Это ежа. Не. Дух Іллі дзесьці з-за святочнага выпуску. Гэта ежа. Можна які Адсюль Я процедури? розібралася. Ой, як відається, у нас же там у Білорусі, там Україна, добре там, наприклад, тих, хто манікюр роблять, або щось таке. Б'юті процедури нікі. В Советском Союзе. Лепше у Франції. Епіляція бразильська, зона бікіні. І вона взяла такого мужика, який потім її пілював, коли муж помер. Гуся. А піаршык ездзіў і спачатку заходзіў у бар, такі ведаеш, з кім я прыехаў. А ён быў немцам, украінцам ці рускім. Ведаеце, вось гэта анекдоты. Альбо хадзіў, казаў, а ведаеш, які ў яе тон памады? А я ведаю. Вось прыходзь да яе. А гэта не звязана з Беларусю? Ці гэта магло адбыцца дзе заўгодна? Ну, гэта хутчэй звязана з Савецкім Саюзам. На жаль. Што там, я там такое Серп, было. молот, кватэры, Спецыяльны па чалавек. чарзе. Ты просто пералічваеш асацыяцыі? Так. Спецыяльны чалавек для серпа. Селёдка Спецыяльны пад чалавек- шубай. Гэта І самы, паліт. гэта самы бліжэйшы адказ. Да, шубы. Так. Шубы. Надзея Хадасевіч Ліже, шчыра кажучы, моя асабістая ікона. Я хочу, калі вырасту, стаць ёю. Іконай? Іконай. У У чырвоным чырвоным куту. у чырвоны куток, так мяне. Мы на тебе шубу повесим. Яна пераехала ва Францыю з маленькай вёскі, стала знакамітай мастачкай, перажыла вайну, выгадавала сына, стварыла недзяржаўны музей у гонар свайго мужа, вось Ліже, вось гэты чалавек, якісь, ну вось Надзея, вось яна. Яна прывезла у СССР Джаконду, то есть не гледзячы на тое, што з гэтай Джакондай было да гэтага, і талеркі Пікасо. Вось, але у яе была такая вось традыцыя. На спадчыну ад мужа яна набыла некалькі, ну, пэўна, дзесяткаў шуб. Яна казала, што я прывабліваю тым самым увагу да брац Ліже. Але таксама у яе была традыцыя. Калі яна заходзіла ў якісь музей, яна гэту шубу скідала. Але для савецкай улады гэта было занадта. Такая раскош, занадта шляхецкія паводзіны. І таму ёй выдзелілі асобнага такого юркага мастака, лоўкага, які павінен быў гэту шубу лавіць да таго, як яна кранецца падлогі. Вось такая гісторыя. Таму што это вот спецыяльна для таго, каб ён лавіў яе шубу. Плюс 2 балы, Воля. Селёдка пад шубай мяне выратавала. Советский Союз ловил шубу, а? Фэнсі. Узровень, а? Вот буржуй. Я пройшла афганскую войну. Пытанне ад філалагіні, настаўніцы ды блогеркі, чалавека, на чые заняткі беларускай мовы пакрысе сам хадзіў, але не глядзіце на мой узровень, яна добры настаўнік. Паліны Масляньковай. Вітанкі, сябры і сябровачкі, я сёння вам прынесла цікавае пытанне. Адкажыце, што ў старабеларускай мове азначала слова «ялмужна»? Маленькая падказачка. Кажуць, што памер у ёй не так ужо і важны. Перакласці ялмужна. Я ж маць. Добра, а што са словам? Што з памерам? Ну, гледзіш, якія details, гледзіш, які translate. І фабрик. Бла-бла. Ну вось уявіце сабе. Вёска, ноч, дзесьці пасля некага свята, каляда, напрыклад. Стаіць цішыня, скрып снегу. Ідзе муж дадому. Адчыняецца дзвер са скрыпам, стаіць жонка і такая:
Ялмужна. То есть литеральный переклад «ебать ты долбоеб». Знов. Плюс бал. А галоўнае не памер у хлопцы, у мужа галоўнае не памер. Галоўнае, каб дадому ўжо дайшоў. Галоўнае, каб не памёр. Давайте так. Назва аднаго з артыкулах у навінах было «Гэта, ну, ялмужна, цалкам разбурае логіку сучаснага свету». Жанчына. Галоўны ў жанчыне не памер? А колькасць што? Якія там... Як яе шмат. Можа, гэта нейкі агурэц, Я разабралася. альбо баклажан. Агур... Мне Агурок. падабаецца, як мы ходзім вакол вось гэтай тэмы. Ой, галоўна не памер. А смак? Плюс бал. Колькасць пікселей на дзюйм. Боже, мы хоць хаця побач. Я заўсёды побач. Але не дапамагаеш. Класічны мужик. Сапраўды мужчына. Побач, а толку ноль. Сидіть, галоўна прыгожы, і ўсё. Мінусы. Мінус бал. Мінус бал Кириллу. Мінус ялмужна. Не, можна не шапаць мою ланял, можна А, халяву. так ты вже зразумела. Так, мы здесь близко. Это что, связано с машинами? Штосьці, што можа закрануць Кирилла. Давайте, давите, давайте ціснуць. Ці не? Ну, гэта не звязана, дарэчы, з гендерам, з полом. Просто чалавека ёсць. Просто ёсць, ну, так. Па статыстыцы на 2017 год на аднаго беларуса альбо беларуску прыходзіцца ў сярэднім 2 ялмужны на год. Час ад часу адначасова. Ведаеце, вось гэта карцінка, дзе сядзіць дзяўчына на канапе і за ёй 2 ялмужны. Там іх не 2. У беларусаў 2, ну у нас нават ялмужнаў не хапае. Гуся. Давай зноўку, гэта звязана з ежай? Ну як табе сказаць? Ну, як вырашыш? Мы табе... Гэта частка цела чалавека. Не. Гэта звязана з жывёламі? Гэта не звязана з жывёламі. У жывёл гэтага быць не можа, хутчэй за ўсё. Я разабралася. Самамеркаванне, эго. Штосьці гэты бок. Ты глядзела, Кватэра. глядзіш на мяне і такая... Вось у яго 2 эга. І так, Чаго гэтай жывёле не дастае? і па статыстыцы на 2017 год у чалавека 2 эга. У некаторых. Ну хто ж тебе ведае? Боже, якія беларускі разумныя, а? Такія пытанні А задаюць. з вами тады што не так? Все, я вас ухожу. Не, ну ніфіга собі. Выбачайце. Так. Ля, Ну які. давайте пераправерым. Можа, сапраўды ўсё нармальна. Можа, у вас ёсць варыянт? А, 2 дзяржаўныя мовы па статыстыцы. Так, Вось яна, дзяржаўная мова, ялмужна. Але памер не мае. І што, неправільна было? Маленькі прадмет. Не, гэта нейкае метафарычна. Метафарычна. Ну, нейкае... Типа, Нешта, што будзе скланяцца ў родным складзе з канчаткам «у», калі вам нешта скажа такі складаны жарт. Іма. Пачакай, я ще 17, не 20. Да, так. Мінімум 2 срокі. 2 літра? Мінімум 2 літра на чалавеке. А Ну, там у тады канчатку. чаму толькі 2? Так, гэта слова цесна звязана з жабракамі. Гуся. 2 сумлення. Мужна, На сумленны. якое саме береш, Якое на якое мать адсутнейшае. пасадзіш. Выбачайце. Може, 2 рублі. Сярэднестатыстычна. То есть по на статистике чалавека. на 2017 год на На одного одного человека человека в Беларуси приходится приходится в среднем 2 рубли. Наконец-то у Беларуси есть безумовный базовый доход.
Ну, дарэчы, вельмі падобнае на тое, што ты сказала. Просто трэба сказаць, як гэта наша дзяржава ўспрымае. Можа, праца? 2 працы ў сярэднім на чалавека? Там про отцу. Ну, з жабракамі ж звязана. А ты як у цябе працоўны кантракт складзены? Хочеш на працу мяне ўзяць? Выратаваць. Бла-бла. Это доброчинность? Ну так, дабрачыннасць. Тое, што падаюцца жабракам, вось падыходзіць да вас чалавек на вуліцы. Милостыни? Міласціна. Так, гэта міласціна. Са старабеларускага ялмужна перакладаецца як міласціна. А што цікава, ялмужніца — гэта шчодрая жанчына. Вось, каб вы разумелі. Ну і ялмужніца... Таму мы і не ведалі гэта слова ніколі. Зразумела. Так, я не ведаю. Ну, каму вы лічыце, мы аддаем бал? Хто міласць сказаў? Лена. Лене. Лене. Окей. А Лена атрымлівае плюс 2 балы. Я пройшла афганскую войну. 4-е пытанне. Гэтым разам адмеда... Цёшка, які жанчыны беларускі разумныя. Жорстка, разумная. Вообще. Я ведала, што яны класныя, прыгожыя, смелыя, але ж... Але думала тупыя. Ну што, як ты гэта? Неразумная. Нереально разумная. Итак, 4-е пытанне. Гэтым разам ад медыаэксперткі, блогеркі ды чалавека, на чые кансультацыі мы з Настай хадзілі, калі вы распачыналі блог, Лізы Ветравай. Ведаеце? Мы навучым вас, жанчын беларускіх, паважаць. Вітаю, з вами Ліза Ветрава, і ў мяне да вас ёсць пытанне. На Палесе існуе цікавы рытуал напрыканцы вясны. Абіралі самую прыгожую дзяўчыну і нешта з яе рабілі. Пытанне, што менавіта? Гуся. Сжигали. Напрыканцы весны 1637-го, так? Ну так. А яна сказала, я вернуся ад помшу. Таму я цяпер Сустракайце, Наста! Добра, Што з імі смеяліся, рабілі? плюс бал. Настя. Што з імі рабілі? Бла-бла. Отправляли ее у болоты. Жорстка. Лепш бы сожгли адразу. Не, ну, она Поджигали может у болота? вернуться. А яна што, торф шукала? Ці... Нефть, нафту. Жураві... нафту. Нафту шукала, ну. А знайшлася толькі Наста. Якую подожгли. Баба Я огонь. разобралася. Ну, я про штосьці добре думаю. Типа, не знаю, яна могла не працаваць у вёсцы, бо яна... сама Один такая- день. Мы дазваляем тебе не працаваць один день. Да, ну типа того. Давайте так, давайте я укину вам херню, яке вам яшчэ зробіць жыццё цяжэй. Такі абрад, пэўна, бы спадабаўся 2 прэзідэнтам Амерыкі. А брат прям? Ну, адказы. Давай. Квіток на востраў Эпштейна. Падрабязнасці ў ЛС. Эпштейн-бара. Адна дзяўчына Кацярына можа праводзіць туры. З Беларусі дзяўчына. Я разобралася. Могли, не знаю, она могла некую землю захапіць чарговую и там что-то, блин, свои законы поставлять. Так, яна выходзіла ў поле з ботамі, таму што не Ну. трэба ўжо замуж выходзіць, яна кідае, дакуды дакінецца яе зямля. Да, типа того. И там усіх забівае, альбо што хоча робіць. А там нефть. Боже, як ты тапіла за свой адказ. Плюс бал. Гуся. Магчыма. Нічога. Немагчыма. Яна атрымала нічога. Вельмі па-беларуску. Ладно, магчыма, яны любілі змяняць стылі кіравання, рэжымы. Але гэта спадабалася б не толькі У камеры. амерыканцам. Спадзяюся, ты маеш на ўвазе камеру. Ну, фотокамеру, так? Так, негатыў. Партатыў, йоу, мы модныя. Плюс бал Кірыл. У мяне зараз інсульт будзе. Скажыце што-нибудь, што не падведзена з-пад стаццю. Калі ласка. Калі ласка. Ты прыгожы сёння. Гэта стацця ў паліцыі моды. Дык вось.
Яшчэ падказку. Ну, давай. Ну, яшчэ, магчыма, яна магла, напрыклад, высяляць з вёскі тых, хто ёй не падабаецца. Вынікі законаў вводзіць. Ну, гэта прэзідэнты Амерыкі любяць робіць. У мяне такое адчуванне, што ты вось тое, што яна можа зрабіць, цягнеш з гульні Sims. То есть, Побудовать бассейн и убрать лестницу. А бассейн у балоце, таму што там нафта. Не пускать лишних людей Куды? у вёску. Дзякуй, што ў вёску. Ну тады все вёска абмяжоўвалася. Давай ўсё. падказку. Так вось. Так, у сучасным свеце для гэтага вам спатрэбіцца нешта пад назвамі: заморскі госць, родная душа, ды чорнае сэрца. Алкаголь. Я таксама про алкаголь думаю. Можа, мы Алкаголь? нават про адзін і ты ж. Вы пра адзін і той жа Можа, алкаголь? і калі гэта алкаголь, Я разабралася. то яна магла гнаць алкаголь у вёсцы. І астатнім аб'явіць сухой закон. Не алкаголь, да? Не алкаголь. Гэта не алкаголь. Гэта ежа? А скажи яшчэ раз. Часткова Ну так. давай будем з базы. А скажи яшчэ раз назвы, калі ласка. Заморскі госць, родная душа, выбачайце, і чорнае сэрца. Бла-бла. Ну, то бок, вось яна магла, як самая прыгожая дзяўчына, і самая прыгожая ж заўсёды, гэта самая крэатыўная, называць мясцовы сорт памідораў. Ну, дарэчы, добры, файны варыянт. Мне проста ён падабаецца плюс бал ад вас. Я ж не магу нічога сёння Вельмі рабіць. па-беларуску просто. Вы абралі? Вы далі плюс бал. Давайте так. Дзяўчаты побач з ёй адзяваліся ў зялёныя ці белыя строі. А яна сама была адзета неяк іначай. Напрыканцы весны. На пачатку, я б сказала, ўсё роўна спалілі. А напрыканцы? Наста інквізітаўна. Я разабралася. Яна была апранута ў ліству. Так, Капусту нейку. Ну, ў ліству нейку. Окей, У добра, папарачку давай гэта нейку. будзе твой бал. Дзяўчаты зрабілі з яе куст. Куст. Абрат называўся «Вядзенне куста». Група жанчын выбірала самую прыгожую дзяўчыну, якую літаральна цалкам адзявалі ў галінкі ды лісты. Ператваралі яе ў жывы куст. Куст вывадзілі па вёсцы з песнямі, заходзячы ў кожны двор. Гаспадары павінны былі адарыць удзельніц, каб год быў ураджайны, а ў доме быў дастатак. Лічылася, што візіт куста прыносіць у хату жыццёвую энергію. А як гэта звязана з прэзідэнтамі? Патлумач. Ну, Джордж Буш. Маё. Боже, ну як глибоко ти зайшов. Реально глибоко. Вось. Думала про міграційну політику весь час. Але гляді, зв'язано. Зайде у твою кватэру хтось інший ці ні? Куст, наприклад. Ці пабудуюць плот вось так, каб ніхто не прайшоў. Чаму ў Беларусі няма мексіканцаў? Пабудавалі платы? Так, все. Обалдеть. Так, мяне пасля гэтага выпуску больш сюды не паклічуць. Добра, што клічу я і таму паклічуць. Дык вось. Так, плюс 2 балы Воля. І мы пераходзім да 5-го пытання. Я прайшла афганскую вайну. Дададзім філасофскай ноты да нашага разважання. Мы сцягнулі адну выбітную цытату ў беларускай аўтаркі. Дапоўніце цытату Тацяны Заміроўскай з кнігі «Вераб'іная рака». Насамрэч, проста нельга рабіць нешта. Гэта самае галоўнае правіла ў жыцці. Што менавіта нельга рабіць? Гуся. Хлусіць. Я разабралася. У цябе таксама хлусіць? Не, у меня бить... Спісываць? У меня бить людей. Біць людзей — гэта самае галоўнае ў жыцці. Ну, нельга. Ну, згодзін. Плюс бал. Ад вас? Гуся. Падманваць сваё сумленне. Боже, у нас же камедійнае шоу, а не вось гэта маральна-навучальна. Ну гэта Заміроўская. Якая там камедыя? Там толькі потым застрэліцца. Гэта Заміроўская, а не гэтая у дзіцячым садочку жанчына, якая гэтых дзяцей
гадую. У жыцці проста нельга рабіць дранікі з мукой. Дакладна. Нельга рабіць калдуны і сям'я калдуноў. Блін. Всеслав Чарадзей такі, ну, Давайте так. Гэта цытата файна пасуе любому барысту. Я разобралася. Нельга наливать п'яному чоловіку. Каву? Ні. Коньяку, І каву. Бейлісу каву. Бла-бла. не трэба мешаць водку з півам. Вы ў якія кавярні ходзіце? Я таксама туды хаджу. Гуся. Плевать у кубышек. Лить прокисшее молоко. Круассан учорашний давать. Оказать, что сённяшний. Файна, вы И синхронизировали. гроши списаны себе пробивать. 0 дописать, коли пишешь. Гэта круасан дакладна каштуе 150 рублёў, дакладна. Так само дзесьці ў кавярні працавала. Працавала. Цікава, што з такімі цытатамі Тацяне яшчэ дазволены ўезд у Брытанію да Кітай. Гуся. Дрэнна рабіць гарбату? Штосьці з гарбатай звязана? Ну, таму што Брытанія, Амаль. Кітай. яны- О, я знаю, наливать молоко в горбату. Было бы файна, добры варыянт. Хацім даць плюс бал? Хацім даць плюс бал. Заварваць чайны гарбатны пакетик двойчы. Ты дрэнь не кажы. Што значыць нельга? Ну я просто уяўляю сабе вось А як заможнае нейкі- жыццё. Так, я уяўляю сабе заможнай, ну вось я думаю, што будуць грошы. Гуся. Пропускать 5 o'clock. Плюс бал. Карацей, гэта звязана з тым, як вы можаце атрымаць гэтую гарбату. Нельга выращивать горбату. Нелегально. Грузины с тобой не погодились. Толькі адзін куст, а гэта куст, гэта прыгожая дзяўчына з мінулага пытання. Гуся. Ну, трэба піць толькі сваю гарбату. І ніадкуль з іншых краінаў яе не завозяць. Вось адкаці сказ назад, і я яго прыму. А што я там Не сказала? кажы херню далей. Только пить только свою горбату. Піць? Піць? Просто піць? Свою Толькі гарбату. сваю. Ты гарбату. разумееш, што такое сказ? Сказ, скажи сказ. Можна піць толькі сваю гарбату. Супер, приймаю. Настя отказала правильно. Насамрэч проста нельга піць чай, гарбату з рук незнаёмых людзей. Гэта самае галоўнае правіла ў жыцці. І ў бары. Дакладна. Бред. Всё, я зразумела, так у бары, у іншых людзей нельга браць з іншых рук. Каб цябе туды штосьці не Не падсыпалі. ўспрымайце гэтую фразу літаральна. Думаешь, это самое главное правило жыцці, реально? У яе даволі глыбокі кантэкст у самім аповедзе. То есть вы можете яго пачытаць, але калі коротка, гэта менавіта ў самім аповедзе сімвалізуе пераход да смерць, пераход да іншага жыцця. І сэнс у тым, што не аддавайце просто так сваю гарбату і не пейце гарбату з рук іншых людзей. Вось. Плюс 2 балы Насця. Божухна. Ну, давайте так, у нас есть яшчэ одно пытанне. Вас не пытаем? Вы готовы? А мы пераходзім да супергульні. Я зараз зачытаю пытанне, у якім не стае аднаго ці некалькіх слоў. І пасля гэтага дзяўчыны дашлюць мне нейкія варыянты. Яны дашлюць мне адзін смешны варыянт, адзін правільны варыянт. Пасля гэтага я зачытаю адразу ўсе варыянты, і яны абяруць той, які лічаць правільным. Калі яны здагадаюцца, які варыянт правільны, яны атрымаюць 4 балы. Калі яны дадуць самы смешны варыянт, гэта ўжо абярэце, дарэчы, вы. Мы будзем абіраць, спадзяюся, не як мінулым разам, таму што гэтую бітву паміж салецам ды страпонам я не вытрымаю. А я толькі хацела напісаць. А ты пытанне... Неважна, ўсё роўна абяруць.
Добра, калі яны яшчэ кагосьці адну падмануць, яны атрымаюць яшчэ 2 балы за кожнага падманутага чалавека. Окей, вы гатовыя? Працягніце навіну. 17-гадовая дзяўчына з Баранович паскардзілася ў міліцыю на тое, што ў яе скралі... Не, Наста! Не! Не пішы селёдку, сялез. One eternity later. 17-гадовая дзяўчына з Баранович паскардзілася ў міліцыю на тое, што ў яе скралі права на аборт, шубу, сэрца, майткі, банку з кушонкі, бутэрброд, стыкеры ў тэлеграме. Ну, я за майткі. Я за сэрца. Я за стыкеры. Ты за стыкеры. Добра, я нагадваю, што вы шукаеце правільныя варыянты. Добра. Усялякі. Так, давайте абярэм першапачаткова самы смешны варыянт. Зачытаць вам яшчэ іх раз. Давайте. Итак. Так, 17-гадовая дзяўчына з Баранович паскардзілася ў міліцыю на тое, што ў яе скралі права на аборт, шубу, сэрца, банку згушонкі, майткі, бутэрброд, стыкеры ў тэлеграме. Бачыш, страпоны не хапае, нікому не смешна. Што? Аборт, бутэрброд. Што яшчэ было? Хтосьці хоча якісь варыянты яшчэ? У нас есть 2 кандыдаты. Сэрца тоже добра. Сэрца, бутэрброд гэты. Сэрца, бутэрброд і права на аборт. Окей. Так, ёсць яшчэ якісь варыянты? Не, тады прыйдзецца зараз паапладыраваць. Итак, хто за... Давайте за бутэрброд першапачаткова. Окей, кто за право на аборт? И кто за сердце? Ну, ведаеш, калі ты задаеш пытанне, хто за правы на аборт, неяк непрыгожа, не хлопаць. Тут уже не до бутербродов, не до майтков. Ладно, давайте пераможа по моим адчуванням. Блин, я ж нічога сёння не рашаю. Что вы думаете перамагло? Ну, відавочна, можна ми яшчэ раз не будем гэта услышать? Я не супраць, все, Мы і так уже тут натрындзелі. Перамаглі правы на аборты. Окей, тады гэта плюс 4 балы волі. Цяпер по балам, што вы абралі варыянты. Алена, стыкеры, ты абрала свой варыянт, ты не лічыш, што ты... Я не ведаю. У правілах нічога пра гэта не было. Слухай, а так можна было? Ну... Плюс 2 балы за упэўненасць у самой сабе. Ты абрала майткі, гэта Насцін варыянт, плюс 2 бала Настя. І ты абрала... Сэрца. Сэрца, гэта правільны варыянт, плюс 4 балы. Дарэчы, ты была вельмі блізка да правільнага адказу. Дзяўчына купіла ў Telegram NFT падарунак. За малюнак сэрцайка з бантикам яна заплатила 14 рублёў, але гэтая сэрцайка у яе ўкралі, бо тая пераходзіла па ненадзейным спасылкам. Блин, я памятала, што гэта было ў Тэлеграме. Так, гэта была сэрцайка у NFT. Итак, час нам падвесці вынікі. Я чакаю статыстыку. У тебя добрая голевая передача. И все. И все, так. И перемагая Воля! А теперь все усміхаемся ў кадр, быццам бы кожны з нас. Ладно, і перад тым, як мы скончым, наша традыцыйная рубрыка, у якой мы задаем пытанне менавіта вам, гледачы, на якое вы можете адказаць таксама смешна альбо правільна. Першы правільны адказ і самы смешны атрымае ад нас невялічкі падарунак. Гэтым разам мы ўжо іх зрабілі, таму мы ўжо іх нават дасылаем. Итак, па статыстыцы за 2024 год жанчыны, нягледзячы на стэрэатыпы, удвая часцей за мужчын робяць гэта. Што менавіта?
Так, пішыце вашыя варыянты ў каментары. А на гэтым мы сканчваем наш выпуск. Шановныя жанчыны, мы, ну, дарэчы, мы записываем вось выпуск до 8 сакавіка. Дзякуй вам. Ведаеце, вы, якія захочаце, вы і прыгожыя, і разумныя, і гэтак далей, але адзінае, што мы хочам вам сказаць, дзякуй за вашу любоў, за вашу дабрыню і за вашу цярплівасць. Дзякуй за тое, што вы побач з намі і не забілі мяне яшчэ. Гэта менавіта дакладна для вас. Нагадваем, што у нас ёсць соцсеткі, у якія вы можете пераходзіць і падпісвацца. Нагадваю, што у нас таксама ёсць Бусти, Патреон и Баймі Кофе, праз якія вы можете заданаціць, спасылкі будуць у апісанні. Гэта важна для нас, каб выпускаць выпускі часцей і каб беларускага контенту было больш. Слухайце, глядзіце, падтрымлівайце беларускае, бо яно таго вартае.